Дорогие мои парафияне, распочинаем Великий пост. И Господь вуснамі пророка Йоэля з першага сённяшняе чытанне заклікае, каб мы звярнуліся да Бога усім сваім сэрцам. Сэрца хрысціяніна і сэрца Божага дзіцяці паклікана да любові. Чаму? Таму што Бог ёсць любоў. І калі прарок нас заклікае, каб мы звярнуліся да Бога ўсім сэрцам, гэта значыць усю нашу любоў скіравалі да Бога. І мы ведаем, што нашая вера пастаўлена на адным самым галоўным законе. Это закон любові Бога, ближнего и самого себе. Это самый галоўны закон з усіх іншых. Право любові, закон любові. І таму сённяшняй проповедзі на пачатку посту я хацеў бы звярнуцца да вас вось з гэтым словам, што увесь наш пост, который мы збіраемся перажываць, рыхтуючыся да Пасхі, і рыхтуючыся да сустрэчы з Отцом у свой час. Я хацеў бы, каб мы перажывалі ў любові. Ведаеце, у нашых галовах зараз розныя думкі, як гэта нам лепш зрабіць, як пасціцца, якія пастановы рабіць і так далей. Я сёння раніцай маліўся да Бога і казаў: Господь, дапамажы мне пражыць гэты пост у любові. Да Цябе, да ближнего. И навучи меня правильно себе любить. И поглядите, нават сённяшняе Евангелие, калі мы поглядзім на яе у кантэксце того, что я зараз сказал, у кантэксце закону любові Бога и ближнего, то мы зразумеем, як нам пасціцца. Глядзіце, Езус показывае нам, каб мы, посцячыся, рабілі гэта не для показу, але каб перад Отцом. Отцом, который ведае парушэнне нашага сэрца, который ведае наши намеры и наши думки. И Он ведае, что крыецца ў маім сэрцы. И таму еще раз повторю словы пророка Йоэля: звярніцеся да мяне ўсім сэрцам, пачніце са мною прабываць у любові, выконвайце закон любові. Богу не милые ахвяры, Богу не милые поклонения, Богу не милые посты, калі в нашем сердце нема любови. Поэтому все у посте мы повинны подпорядковать этому закону. И поглядим на сегодняшнее Евангелие. Бог учит нас, как нам молиться с Ним. Калі ты молишься, не раби это на показ, але увайди у свой покой, зачинивши двери, молися до Отца. Размовляйте с Отцом. Поглядите, як часто мы виконуємо свої релігійні обов'язки тому, що повинні, тому, що неяк так треба, бо я так привик. Пачни ў гэтым посте виконувати свої обов'язки релігійні, молитви, присутності у Божым храме, разважання крыжовага шляху, альбо іншыя якія-то побожныя практыкі з любові да Отца. Не тому, что ты записаны ў ружанцовае кола, не тому, что ты належыш да легіёна Марыі альбо да некага іншага руху, але рабі гэта як дзіця перад Отцом. Шчыра, проста, не з мусу, але з любові. Няхай сэрца твоё будзе адкрыта на Отца. Тата, я вельмі змучаны, але я ведаю, што трэба сёння ў рукі ўзяць ружанец. Отец, я ведаю, што мне цяжка даецца малітва, але я хачу, каб ты мяне пачуў. Я хачу нешта зрабіць.
для Цябе, Отец. Разумееце, як вельмі важна, каб нашае сэрца адкрывалася на Бога з любві. Бог не хоча нашых модлаў з-пад прымусу. Бог хоча, каб мы з ім размаўлялі, як з татам. Этаму трэба вучыцца. Я гэтаму вучуся таксама. І ў нядзелю, калі нават касцёл святы дае дыспенсу, бо час яшчэ пандэміі не скончыўся, невядома, калі ён скончыцца. І можа страх апаноўвае твоё сэрца, твае думкі, але ўсё ж такі ты разумееш, што ў доме мяне чакае Отец. І я прыйду і ціхонечка ў куце дзесьці там, каб ён бачыў, не пробашчы, не людзі, але каб ён бачыў, што я прыйшоў к нему в храм. Жест любові. Богу патрэбны жест любові. Господь ёсць любоў. Ягоныя адносіны Отца з дзецьмі, яны дасканалай любові, толькі мы гэтага не разумеем. А ён нас любіць. І таму ён вучыць нас вуснамі Хрыста, як нам маліцца. Езус так рабіў. Езус выходзіў уночы і размаўляў з Отцом. Езус пакідаў усе іншыя справы. Нават на нейкі момант казаў апосталам: застаньцеся тут, а я пайду памалюся. Трэба, можа, нават пакінуць нейкія справы, абавязкі, дзетак улажыць спаць, а стаць перад Отцом і памаліцца. Это пост. Далей, як любіць бліжняга? Господь кажа: калі даеш міласціну, няхай твоя рука левая не ведае, што чыніць правіца твоя. Патаемнае ў сэрцы. Сколькі ў нашых сэрцах нязгоды, сколькі ў нашых сэрцах зайздрасці, сколькі ў нашых сэрцах крыўды. І які толк, калі ты будзеш выконваць жэсты харытатыўныя, усміхацца на працы і рабіць добры выгляд, як будто у цябе ўсё добра, калі ў сэрцы тваім злосць да брата, да сястры, да начальніка. И ты можешь досконало выполнить свои обовязки, да, улыбнуться, добрый день, у меня все хорошо, французская улыбка, да, але в сердце твоим боль и злость. И то, что внешне ты можешь доброе зробить, оно внутреннее не примается, потому что сердце твое зимное, потому что сердце остывшее. И нават калі мы нейкія жесты любові ў сям'і можам рабіць, для жонкі, для мужа, для дзяцей, да, але ў сэрцы ў мяне крыўда на яе, альбо я не паразмаўляўшы з ёй, да сих пор нейкія справы не выясніўшы, то дзе ёсць любоў бліжняга? На што такая міласціня? Яна не прымаецца, разумееце? Жест любові – это не внешний жест, что ты кинул там, да, вось. Жест любові, ён выходзіць знутры, ён выходзіць з сэрца. І любоў бліжняга – это внутры, ад шчырага сэрца, ад любячага сэрца. Вучымся любіць бліжняга. І навошта, ведаеце, тыя вялікія справы, пра которые кажуць сёння ў тэлебачанні, што там вось там перечислили несколько миллионов долларов там для потребующих, там, альбо помогли там терпящим и так далее, коли у сердцах людских ненависть и злость и крылда. И они перечислили 100 тысяч долларов, а забрали 1 миллион. Где есть любовь ближнего? Это я так на глобальной категории кажу, як адбываецца ў свеце. А нам трэба паглядзець у нашу сям'ю, у наши адносіны з суседзямі, на працы. Не рабіце міластымі не на показ, потому что Господь ведае твоё сэрца. І трэцяя любоў да самога сябе. Господь кажа, калі посціш, калі ты посціш, это твои чыны, это твои конкретные жесты, не? Ты нешта робіш, да, пост перажываеш. Вот я зараз там, да, там не буду есці мяса, там, альбо яшчэ штосьці, альбо салодкага адмоўлюся, альбо яшчэ так далее.
А ты у сваё сэрца паглядзеў, як ты адносішся да свайго ўласнага жыцця незалежна ад посту, што ты марнуеш сваё здароўе, калі алкаголь альбо нікатын нішчаць тваё здароўе кожны дзень. І нават калі ты на 40 дзень ад яго адмовіўся, то слава Богу, калі так ёсць, калі мужчына знайшоў сабе сілы на час вялікага паста адмовіцца ад алкаголю. Але ты паглядзі, як ты жывеш круглы год. Калі ты на Вялікі пост трошкі менш карыстаеш з інтэрнэту, бо как-то Вялікі пост, я католік, можа, то паглядзі, як кожны дзень, што ты сядзіш у іграх па некалькі часоў, ты што сядзіш у безабразнай некай інфармацыі в інтэрнэце, што ты залежны ад яе. Твой пост. Навучы себе любіць, навучы себе паважаць. Навучы кантралировать свое жыццё, возьми яго ў руки, не давай сатане гуляцца з табою, рабіць цябе залежным ад чаго-небудзь, неважно. Это не только алкоголь и папиросы и интернет, это может быть и еда, это может быть и праца, моя хорошая, это может быть и праца. Ты можешь быть залежный от працы, потому что кроме працы ты не видишь ни жонки, ни детей, ни костела, потому что у тебя нету часу ни на Бога, ни на что. Ты живешь просто, як раб. Ты не свободный, а в Писании сказано, вы не рабы, вы дети. И Богу милый пост, тады, калі ты пачынаеш любіць сваё жыццё, як святы Аўгустын казаў, як мы павінны любіць сваё жыццё? Так любить свое житье, как спасать душу свою. Если ты не спасаешь душу свою, то ты не любишь своей жизни. Ты ее нищишь. И не важно, какими сродками, ты просто нищишь свое житье, коли ты не любишь своей души, коли ты не працуешь для своей души и не находишь часу для своей души. Як ты можешь научиться любить ближнего, коли ты сам не умеешь свою жизнь любить, ты сам не умеешь контролировать своего життя? Чему ты научишь своих детей? Чему могут научить наставники, наставницы в школе, да, и чему дети сегодня их не слухают в учні? Потому что они сами живут безобразно. Пробачьте, коли ласка. Я так не обобщаю, как никого не покрыўдзіць, бо в интернете проповедь знайдется. Але так ёсць. Мы, дарослые, живем безобразно, а нешта требуем от наших детей и подлетков. Мы не умеем любить своего життя, а жыццё ёсць даром Отца. Твое жыццё и мое жыццё. Ты дар Отца. Навучитесь любить себе. Тому, мои дорогие, вот так хотел бы я сегодня, как мы поглядели на сегодняшнее Евангелие и на пост, который нас чакает. Только у перспективе любови Бога, ближнего и самого себе. Інакш пост буде даремний, або пост буде фармальний і не милый Богу. Розважайте про гэта і моліцеся, каб сэрца было близко Отца Небесного. Аминь.